Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Сёння субота і нас чакае чарговы таварыскі матч. Глядзець разам з вами яго будуць Александр Лапо. і я, Карина Адесенко. Знаходзімся мы зараз на стадыёне Груганы па адрасе Сяроба 18. Так што хто не паспеў на пачатак, можете пад'язджаць на другі тайм. Сёння у нас будзе цікавы пачатак, дарэчы, каманды будуць паміж сабой вызначаць, хто будзе мяч і браму выбіраць, не манеткай падкідваць яе, а будуць менавіта біцца яйкамі. Александр, як ты думаеш, у якога капітана больш крэпкія яйкі? Ну, думаю, усё пакажа гульня. Напэўна, так і будзе. Хто ў нас сёння гуляе? Так, у нас сёння неверагодна фантастычная каманда Крумкачы сустракаецца са смалявіцкім спадарожнікам. Даволі сімвалічна, што напярэдадні не толькі светлага свята Велікадня, але і дня касманаўтыкі мы сустракаемся супраць самай касмічнай камандай, камандай спадарожнік. Вот. Гэта факт. Так, і спадзяюся, што футбол будзе таксама такі ж касмічны, зорны, фантастычны. Спадзяюся на перамогу, назовем гэта просто так. Ну, гульня таварыская, таму можа вынік не настолькі важны. Тым не менш будзем безумоўна гуляць на перамогу. Сёння нам трошки не пашанцавала з надвор'ем, да, назовем гэта, так і ёсць праўдай. Вельмі мала заўзятараў, але гэта, напэўна, самыя стойкі да нас дайшлі. Футбалістам, конечно, будзе добренька, калі яны будуць бегаць, а вось мы трошки сёння памерзнем. Так. Спадзяемся, гульня будзе настолькі цікавай і вельмі хуткай, што і нам будзе цікава і горача на яе глядзець. Ну, але фанатаў ужо чуваць, таму так, фанаты даехалі, малайцы. не спужаліся нават гэтага мокрага снега. Вот. Ну, напэўна, час прадставіць нашу каманду. Вось, наша каманда у белай форме. Яны пачынаюць. Мы пачынаем, разводзім мяч. Брамнік Віталь Загмантович гуляе пад першым нумарам. 45-й абаронца Эбука Неджи. Ён у нас гуляе ў цэнтры абароны. Злева, левы цэнтральны, Даўбішук, навічок каманды. Справа гуляе 47-й нумар Яўген Гардзейчык. Так, зараз з мячом 29-й нумар Константин Цвяткоў. Таксама ў цэнтры паўабароне Януш Ладуцька. Алексей Баранаў под 14-м нумаром. Под 96-м нумаром гуляе Далідович у нападении. Под 10-м Антонович. Под 8-м нумаром Стариков. Под 4-м нумаром Гоцман. Пакуль Александр называў нам каманду нашу, якая сёння будзе дзейнічаць, ты, напэўна, не заўважыў, наколькі хутка пачалася гульня. Так. Такое ўражанне, што гэта не таварыскі матч, а нейкая бойка трохі тут пачалася. Хлопцы бегаюць туды-сюды дастаткова хутка. Можа, таксама змерзлі, дарэчы, пакуль чакалі, калі пачнецца матч. Так, бачна, што спадарожнік настроены рашуча, шмат прэсінгуе. Яшчэ на першай трэці поля Крумкачоў. Так, Неджи. Малайчына. Віталь. Адбіў трохі далей, як трэба. Так, пабеглі хлопцы! Ладуцька перадае на Антоновича. Нешта такое ўражанне, што трохі пахне голам. Пакуль не ведаю, конечно, якога боку. Но з тым, як яны хуценька ўсё робяць. Ну, але удараў па брамцы дагэтуль няма. Вот, ну, побачым, што будзе. Дарэчы, нагадваю, што наша трансляцыя ідзе на YouTube-канале, дзе можна у чаце пакідаць нам свае пытанні. Вось першае пытанне я ўжо бачу. Людзі пытаюцца, калі ж будуць афіцыйныя матчы. Сезон у мінскім дывізіёне другой лігі распачнецца 25-26 красавіка. І гуляем мы першы матч супраць каманды Дынама Здзюшар.
Потым далей будзе энергетык і адразу за ім спартак. Ну, Так, нешта мы там на месцы. До речі, не так давно став вядомы спіс удзельнікаў мінскага дывізіёна. Можна некалькі слоў пра гэтыя каманды распавесці, пакуль Прыняў галавой, як добра. пакуль на полі Старыку. асабліва нічога важнага не адбываецца. Бачым, гульня кантактная. Вось, такім чынам, у мінскім дывізіёне ў гэтым сезоне апроч крумкачоў гуляе каманда з Дзюжардынама, Энергетык, Спартак, Мінскае мора, Ураджайная, Туркспор, БДУ, GGS Юнайтед і Максімус. Зараз будуць навешваць. Навес выконвае Антанович. О, трошки не хапіла. Так, повалили мы трохи. Суперника поваляли, но ничего страшного. Так. Суддя вырашыў, што ўсё у рамках разумнага. Так, і просто выбіваем мяч. Ну, Не забываемся, спадарства, пра данаты. Будзем пра гэта нагадваць вам увесь матч бліжэйшы. Так, YouTube дазваляе рабіць данаты непасрэдна пра сваю пляцоўку, так што, калі ласка. Так, Дабішчук перадае мяч. Дарэчы, нагадаем, што хутка у нас будзе традыцыйная сустрэча з заўзятарамі 18 красавіка, якая адбудзецца. Так, яна будзе праходзіць у пабе «Пена». Павалілі крумкачы. Так, Давідович. Паваліўся Давідович. У пабе «Пена» па адрасе Куйбышева 45. На гэтай сустрэчы будзе знаёмства з новым складам на сезон 2026. Пройдуць выбары капітана і віцэ-капітану. Таксама можна будзе паглядзець на новую форму і паўдзельнічаць у аўкцыёне. Мы запрашаем усіх жадаючых. Адзінае, не забывайцеся, што трэба загадзя там запісацца ў суполках крумкачоў каманды. Відаць, што парушэнне правілаў было непасрэдна побач з штрафной пляцоўкай. Калі б метр наперад, то было б пенальці, але штрафны удар. Навес і гол. Яўген Гардзейчык забівае першы гол у гэтым матчы. Галевая перадача ад Антановича і эфектны гол. Пахне, да, голом Так. у паветры. Гэта было адразу бачна, як пачалі ўсе хуціка. І мне падаецца, што амаль што большую частку часу усе каманды знаходзяцца на баку спадарожніка. Правда? Ну так, пакуль што перавага за намі і як вынік гол. Для Яўгена гэта ўжо другі гол запар у таварыскіх сустрэчах, таму што Сураджайны ён таксама забіваў. Слухай, ну Сураджайны гэта быў шыкоўны, конечно, матч. Будзем спадзявацца, што, можа быць, і сёння мы ўбачым што-небудзь на кшталт гэтага. Ну, Сураджайны матч быў трошку нетыповы. Ну так. 3 таймы па 45 хвілін. Так. І калі ў першым тайме гульня была на роўных, то потым мы ўжо даціснулі. Відаць, што у нас больш моцная лаўка запасных. Так, мяч пакуль спадарожніка. Трошки нас хацелі забіць. Некалькі слоў пра спадарожнік можна распавесці. Рэч у тым, што мы сустракаемся з гэтай камандай не ўпершыню. У мінулым годзе таксама ў красавіку напярэдадні Дня касманаўтыкі мы з імі сустракаліся. Праўда, тады каманда толькі збіралася, гэта былі першыя матчы, бо яна ўзнікла толькі год таму. І тады нам удалося лёгка перамагчы з лікам 8-1. Нават паспрабуем узгадаць, хто там. Бранкович забіў тады 2 разы. Не, памыляюся, не, Арсеній Старыкаў, вось хто аформіў дубль. Так, 3 галы забіў яшчэ Максім Пралеска.
Баранов, здаецца, забіваў. Ну, у цэлым той Там матч шмат было, да. таким лёгкім шпацырам быў для нашай каманды. Зараз сітуацыя іншая. Каманда, смалевіцкая каманда ўжо куды больш сыграная. Яна адгуляла цэлы сезон, дайшла да 1/8 у другой лізе, дзе прайграла другой каманды Торпеда Белаз. Так што мы на аднолькавай стадыі вылецелі якраз з камандай са Смалявіча в 1/8. Увайшлі ў 16 наймацнейшых каманд другой лізе мінуўшага сезона. Ну, правда, калі для нашай каманды гэта быў найгоршы вынік у гісторыі, то для Смалявіч пакуль што найлепшы. Ну, яка... Ох, Ох ты, эфектны! да, Антонович сёння просто удары. Так, так, так. Ну, малайчына. Дарэчы, першыя матчы таварыскія ён гуляў на пазіцыі левага абаронцы. А ў гэтым матчы мы бачым, што хутчэй на пазіцыі вінгера, Так. больш уласцівага для яго. Уласцівай для яго пазіцыі. Вельмі хутка. Ну, І пасы ў яго добры. і галевы пас ён ужо на свой рахунак запісаў са штрафнога. Може, розкажемо пакуль, які новички прийшли? Так, можна распавесці Да. пра нашу трансферную кампанію, хто сышоў і хто прыйшоў. Напэўна, самай вялікай стратай у параўнанні са складам мінулага года можна назваць Ілью Зайцева. Все-таки гулец 3 сезона правёў у Крумкачах, стаў сваім, такі хлопец. Ну, і ён падняўся вышэй трохі зараз. Волевы, учепісты. Ну так, калі б Крумкачы, мусіць, паднялись у першую лігу, то ён застаўся б у камандзе, але пакуль што сышоў. Ён будзе ў гэтым сезоне гуляць за Астравец. І разам з ім яшчэ два гульцы, якія ў канцы мінулага сезона гулялі за Крумкачы, будуць таксама прадстаўляць Астравец. Гэта Глеб Скрыпнік і Глеб Крыўцоў. Таксама мы страцілі Александра Варановича, нашага лепшага асістэнта мінулага года. 12 галевых перадач яго было в мінулым годзе. Ён будзе, правда, мы яго страцілі яшчэ перад фінальным этапам другой лігі у канцы мінулага сезона. Ён тады перайшоў маладзечна, але зараз у складзе ў маладзечна не замацаваўся і перайшоў у каманду Ніва Далбізна. Быў небяспечны момант, навес, але змаглі адбіць галавой. Так, ну, бадай што... Все равно непрыемна мы зараз знаходзімся каля нашай брамы. Ну так. Калі навес з таго боку, неяк адразу... Спакайней. Так. Ох, Заквантович! Трохі паваліўся, на жаль. Ну, все добра. Так, на стандарце мы пакінулі аднаго Антоновича. Ну, слухай, аднаго Антоновича, гэта ўжо Антонович. Так, ён сцягвае двух абаронцаў адразу на сябе. Ну, нешта пакуль спадарожнік хоць і пытаецца, но нешта яго не атрымоўваецца. Не будзем перажываць за іх моцна, правда? Так. Ну, маладая каманда. Зразумела... І ўсё наперадзе. Так. Нам трэба думаць пра сябе. Так, нагульваць свае сувязі, свае камбінацыі перад пачаткам новага сезона. Ну, нашы абаронцы вельмі хутка вяртаюцца на сваё поле. Ты заўважыў? Так. Яны бягуць нават значна хутчэй за нападаючых спадарожніка. Гэта ўсё ж такі вопыт. Па шчырасці, абарона не выклікае вялікіх хваляванняў. У нас вопытныя гульцы в абароне. Абарона стала яшчэ больш мацнейшай. Пасля таго, як у каманду прыйшоў той жа Уладзіслаў Добіщук, Ебука Неджі, гэта якраз новичкі нашай каманды на гэты сезон. Неджі трохі пагуляў у першай лізе,
заслонімі за Оршу ў мінулым годзе. А Дабіщук прыйшоў да нас з футбольнага клуба Мінск-2, які таксама ў мінулым годзе гуляў у першай лізе. Ну і ён быў там асноўным гульцом асноўнага склада. Таму гэта безумоўна ўзмацненне нашай каманды. Мячик наш. Слухай, я чула нешта, што нігерыйскія звычайна працуюць футбалісты менавіта як нападаючыя, да? А ў нас нешта ў Крумкачах трошкі ідзе інакш, яны ў абароне. Ну, ён такі выглядае дастаткова моцным. Напэўна, калі панясецца як нападаючы, знясе, можа, як у рэгбі усіх на сваім шляху. Ну, калі яго падпісвалі, то недзе я сустракаў афішу, што ён можа гуляць і ў нападзенні. Ну, я ж кажу, па ім бачу. Пабачым, да. можа, па ходу сезона праверым, як ён... Можа, нават сёння мы ім пакрычым тут што-небудзь, каб ён туды пабег у той бок. Так, ну, бачым, адзіны гол все ж таки нашай каманды забіў якраз абаронца, таму... Да, абаронцы у нас моцныя. Таму ніхто не замінае ўдзельнічаць на тых жа стандартах і паказваць сябе нават абаронца. Такія малайцы нашы заўзятары ўвесь час падтрымліваюць. Цікава, ці чуваць там вам у эфіры, хаця б іх трошкі ці не чуваць, но нам і футбалістам чуваць іх добра. Так, Закмантович размінаецца, каб больш не падаць. Напэўна. Мусіць не замёрзнуць, таму што працу яго не шмат у першым тайме. Спрабуем гуляць шырока, пераводзім на левы фланг. І зноў Антанович на Далідовіча, Алексей Баранаў. Суддзя лічыць, што ўсё было па правілах. Сёння у нас такі спакойны суддзя, да? Асабліва ўсё ў яго па правілах, все нормально. Гуляйце, хлопцы, і ўсё. Ну, гульня таварыская, ўсё ж такі, Ну, так. накалу жарсцей ніякіх нема. Спадзяемся, што і не будзе. Добра, што хаця б снег прайшоў. Да, ўжо неяк прыемна і футбалістам бегаць. Так. Можа, не так будзе слізка на газоне. Да, калі Так, снегу так, нема? так. Поле ўсё ж такі штучнае. Так. Наколькі я разумею, на штучным полі вельмі балюча падаць. Так. Гэта больш траўманебяспечна, конечно, для футбалістаў. Але, ну, іншага выйсця нема. Як бачым, спрабуем гуляць у пас, спрабуем кантраляваць мяч. Ну так, але наш нападаючы нешта ўвесь час там опа па нагах. Парушэнне правілаў. Ну, суддзя вырашыў, што ўсё нармальна. І гэты наш паваліўся. Дабіщук. Ўсё ж суддзя спыніў матч. Будуць прыбіваць. Ну, мне падаецца, удар быў такі бачны. Да? Было па назе. Так. І Януш якраз Ладуцька паказаў, што яму было балюча, непрыемна. Да, ён пастараўся, малайчына. Мы ўсе зразумелі. Так цікава, што у суддзі форма такога ж колеру, як і ў спадарожніка. Ён як быццам бы разам з імі гуляе. Праўда? Тыя ж самыя адценні. Так. Ну, трошку розніца. Не, ну... Будем спадзявацца, што гэта не паўплывае на якасць яго судзейства. Так. Але ў цэлым, калі глядзець на тактыку нашай каманды, бачна, што мы гуляем у 3 цэнтральных абаронцы. Мінулы сезон, напэўна, гэта была не самая папулярная схема гульні. Мы гулялі часцей 4-3-3. Зараз спрабуем наігрываць іншыя схемы. Мне падаецца, на таварыскіх матчах якраз можна і глядзець, спрабаваць розныя зусім варыянты, нават тых, якіх не існуе. Каб паглядзець, што з гэтага атрымаецца. Так. Ну, тым больш, што спрабавалі ў таварыскіх матчах гуляць і ў 4 абаронцы, прычым Евген Гардзейчык гуляў справа. Але мне падалося, што яму крыху цеснавата на гэтай пазіцыі. Ўсё ж такі яго каронка гэта менавіта бліжэй да цэнтра гульня. Там ён найбольш эфектыўны. Так, спадарожнік з-за бакавой выкідвае.
До речі, я не ведаю, што гэта значыць адразу тварам, што крычыць Зігмантовіч. Што гэта такое? Ён увесь час гэта крычыць, таксама не ведаеш, што Так, гэта, напэўна, іх нейкія Звярну свае. увагу, але, Так. ну, Караці, гэта сакрэтная нейкая інфармацыя Крумкачом, мы Але- не будзем і расказваць. але прыемна назіраць, як Зігмантовіч кіруе абаронай. Гэта Так, безумоўна. так. Для яго гэта будзе 3-й сезон уже за Крумкачоў, і бачна, што ён расце як прафесіянал. Так, давай не будзем гэта казаць, каб ён у нас застаўся, да? Ну, у сэнсе, каб ніхто не вырашыў яго у нас забраць. Ну чаму? Няхай футбалісты развіваюцца. Няхай клуб развіваецца для пачатку, правда? І клуб, і футбалісты, все трэба. Так, не забываем пра данацікі. Да рэчы, нагадваем вам ізноў пра іх. Так. Да рэчы, даўно я не звяртаўся да чата, пагляджу, якія пытанні ўжо Чакай, пакуль у нас тут цікав. Нет, можем? ўжо нам дасылаюць. Калі ласка, пішыце, адкуль вы глядзіце нашу трансляцыю. Заўсёды прыемна бачыць шырокую геаграфію нашых трансляцый. Даведацца, адкуль у нас заўзятары, з якіх мясцін ёсць. Ну, спадарожнікі ногу, нешта не зусім варушыцца і не спяшаецца. Опа! Перадача была на Зігмантовіча. Ну, Віталь даволі недрэнна гуляе нагамі. На гэта я звярнуў увагу. Што для сучаснага абрамніка вельмі важная якасць. Да рэчы, каманда з Крумкачоў настолькі хутка носіцца па полі, што па ім бачна ўжо, якія яны усе ўзмыленыя. Не тое, што каманда з падарожнікам. Яны як быццам толькі выйшлі, вон такія свеженькія зусім. Ну, нашы малайцы, конечно. Адразу бачна, што нам трэба у першую лігу як-небудзь туды упісацца. Ну, паспрабуем. Двойчы мы ўжо атрымлівалі такое права. Але ўсё ж такі не здолелі прайсці ліцэнзаванне для того, каб патрапіць. Я гляжу, такая класная звязка паміж, хто гэта у нас, Антановіч і Дебішчук. Да, яны неяк так добра згуляліся разам на флангу тут. Так, бачу я ў чаце кажуць, што вельмі ціхі гук, так што будзем Грамчэй казаць, як да. мага больш. Вы нас прабачце, просто тут трошкі халодна, мы калі нават зараз пачнем стукаць зубамі, нічога пра гэта не пішыце, калі ласка. Мы стараемся. Да рэчы, можа быць, зараз падправім гук. Опанькі, забівай. Забівай, мы таксама згодны, каб забівалі. Так, нешта заўзятары незадаволены з падарожнікам. Але прабіваць зараз будуць Крумкачы. Так, в обороне застались только самые низенькие наши гульцы. Опа! О, Было вельмі блізка. як- Давідович, да, прабіваў галавой. Так, як добра мы выконваем стандартныя моманты. Ну, много ўсё добра выконваем. Нема да чаго прычапіцца хацелася, ну, напэўна. Но пакуль што няма. Так, Старыкаў. Ну, мяч, я скажу, амаль што ўвесь час з таго месца, якога нам трэба на тым полі. Так, Так. Ладуцька. Капітан з мячом, удар. Опа! Неприємний був да, рикошет. Брамар такі малайчыва. Так, але- Ён уже другі, напэўна, раз, да, спаймаў так, так. за апошнюю пару хвілін. Ну, мяч летел просто в руки, тому было нескладно. Ну, бывае рознае, конечно. Мог і не спаймаць. Так. Поле слизкое, мяч слизкий. Ну, руки дрыжаць ад холода. Там все.
До речі, якраз узгадаю автора гола. Цікавий факт з його, так скажем, біографії. Ён же прийшов до нас якраз со смолявіцької команди. Менавіта ў Смолявічах ён гуляў перад тым, як перайсці ў Крумкачы. Правда, ну, тады гэта была не команда Сучасная? не спадарожнік, а просто Смолявічы. Вось, але яна распалася, і толькі ў мінулым годзе ў Смолявічах зноў аднавілі сваю команду. Нагадаем, не ведаем, ці бачна вам там ці не, што зараз 1-0 лік. Да. Лік па-ранейшаму 1-0. Так, пишуть нам у коментарях, що глядять нас з Лодзі, глядять нас з Нарачі. Ось такі. Ну, думаю, що, напевно, вони там ще не купаються. Мені так подається, да, ще не сезон. Купальний сезон ще не відкритий. Слухай, ну, оборонці з Подорожника так само достатково хутко вертаються. Хоча яны ў тэорыі асабліва не ідуць нікуди на гэты бок. Тому весь час там тусуюць. Опа, было толькі што. Так, Далідович небяспечна прабіў. Моцна, але недакладна, як казаў класік. Мне, як дзяўчыне, заўсёды не зразумела, чаму яны ўвесь час не б'юць па браме. Могли б шпулять туди, правда, бясконца. Ну, напэўна, у футболе ўсё ж такі ёсць свае нейкія правілы. Ну, лічыцца, што тая каманда, якая даводзіць да апошняга, не б'е шмат здалёк, тая каманда найбольш класная. Менавіта гэта таксама такая адзнака якасці футбола. Ну, все роўна, так ці інакш, напэўна, цікавей значна глядзець за больш таким насычаным футболом, да? Хотя ёсць, як кажуць, і прыгожы футбол, спакойны больш. Ну, наша гульня сённяшняя, не сказаць, каб надта закрытая. Зусім не, да. Вот. Адчуваецца перавага нашай каманды. Да, яны значна прэсуюць неяк эмацыйна. Спадарожнік пакуль што не можа сабрацца. Так. Яны хоць і стараюцца, ну бачна, што стараюцца, но суддзя вырашыў, што ўсё нармальна зноў. Гуляем на вынос. Так, заўзятары тут зусім зараз раздаюцца і суддзю на мыл адправілі. Але спадарожнік увесь час, калі спрабуе свае атакі будаваць, то праз правы фланг. Бачна, што ён больш актыўны. Дабішчук з мячом. Алексей Баранаў. Алексей Баранаў, дарэчы, гуляе за Крумкачоў яшчэ з 21-го года, калі не памыляюся. 21-го года, яшчэ ў першай лізе некалькі матчаў ён правёў зусім у маладым узросце. Так што ён найбольшы старажыл гэтай каманды. Нават яшчэ перад Ладуцькам прыйшоў, далучыўся да каманды. Як, дарэчы, выбіраюць капітана ў каманды? Ну, напэўна, ёсць розныя метады, але адзін з такіх папулярных гэта галасаванне самых гульцоў. Закрытае галасаванне. Не ведаю, як гэта будзе адбывацца ў нас. Але кожны можа даведацца пра гэта, калі прыйдзе на... Давай на нашу сустрэчу з заўзятарамі. Нагадаем, 18 красавіка яна адбудзецца. З 12 до 14:00. Гэта наступная субота? Наступная субота, так. Так. Запаўняйце анкету, далучайцеся. І данацікі не забываем. Так. Все ж таки новый сезон. Так, Нэнджі зараз будзе вельмі лёгка ён падняў мяч. Ён даволі масіўны, такога не проста прайсці. То гэта факт. Хіба што на хуткасці. Але зараз ён паказаў, што і хуткасці яго. Я вот таксама табе кажу, да, ты, напэўна, заўважыў, наколькі значна хутчэй Крумкачы бегаюць, да, чым спадарожнік. На жаль, мы не ведаем узрост гульцоў спадарожніка, но нашы таксама
не зусім старыя, правда? Так, так, так. Ну, але у спадарожніка быў адзін такі цікавы талент у мінулым сезоне Мікіта Матусевіч. Ён за 33 матчы сезона забіў 27 галоў. Гэта пры тым, што яму было ўсяго 16 гадоў. Зараз яго запрыкмецілі і перахапілі ў Торпеда Белаз. Не ведаю, ці будзе ён гуляць там за асноўную каманду, але за дубль дакладна пагуляе. Так што трошку аслабела каманда Смалявіч са стратай свайго галоўнага галядора. Ну так. Пачаўся яшчэ дождж зараз, нейкі больш моцны. Так, стало непрыемна нават тут каментатарам. Да, каментатарам зусім непрыемна. Так што выбачайце нас, мы можам перыядычна маўчаць. Так, зуб на зуб можа не трапляць. Пытаемся грэцца хаця бы як-небудзь, да, гэта факт. Цікава, нам бы дазволілі бегаць разам з суддзёй каля яго, каб хаця бы трохі сагрэцца, ці не? Так, хочацца прабегчыся ўжо крыху разам з футбалістамі. Так, ну цікава, што Антанович бегае і там, і сям называецца. Так, яго паказваюць. Здаецца, яму увесь левы фланг пакінулі. Да, яму дакладна аднаму. Чыста яму аднаму. Ён і в абароне, ён і в атацы. Так. Ну, я спадзяюся, дарэчы, што кромкачы ўсё ж такі будуць яшчэ старацца забіць што-небудзь, а ўжо не расслабіліся, што адзін гол ёсць у іх, правда? Ну так, это... Гэтага мала, хлопцы. Так, это не нейкае там афіцыйнае спаборніцтва, тут не трэба гуляць на захаванне ліку, тут трэба ісці наперад. Справа што-небудзь у нас атрымаецца ці не? Цветков. Справа ўвесь час вельмі шмат усіх футбалістаў, яны паміж сабой там тусуюцца бясконца. Выбілі мяч. Вось калі злева у нас гуляе Антанович, то справа я бачу Гоцмана на той жа пазіцыі, на пазіцыі флангавага, не ведаю, латараля. Ён у мінулым сезоне далучыўся да нашай каманды, перайшоў з каманды СОР БДУ, калі не памыляюся. Так, навес. Навес. Ізноў небяспечна. Алексей Баранов біў. Ён заўжды даволі эфектыўна гуляе на стандартах. Высокі, конечно, можа сабе дазволіць. Так, у гэтым сезоне ў таварыскіх матчах, дакладней у гэтай міжсезонне ён ужо забіваў. Яна Сладуцька перахоплівае. Знаходзіць Гоцмана, я так разумею. Ну, нешта яны ніяк не могуць з таго боку разыграцца. Ну, удараў па брамцы сапраўды немнога, але трэба сказаць, што і смалявіцкая каманда таксама даволі шчыльна абараняецца і не падпускае блізка да сваёй брамцы. Но яны настолькі ўвесь час тусуюцца таксама на сваім полі баку, што не зразумела, ці плануюць яны наогул нападаць, калі раптам мяч будзе ўжо ў іх. Звычайна пакідаюць якіх-небудзь футбалістаў, да, нападаючых з гэтага боку, а тут яны... Пакідаюць, але мы бачым, што кромкачы даволі шчыльна прэсінгуюць. Усё ж такі не выходзяць на сваю палову, нават пры страце мяча, і проста так не даюць вывесці мяч са сваёй паловы поля. Бачыце? І зноў не далі. Нават калі ў іх хаця бы трохі мяч яны патрымаюць, потым неяк такое ўражанне, што ў іх няма каму перадаваць пасы. Да? Такога вось футбаліста, якога дакладна, вось ты ведаеш, што ты перадаш яму пас, і ён пабяжыць забіваць. Ну, я б сказаў, што гэта хутчэй і якасць якраз нашай каманды, што мы не дазваляем гуляць так проста. Ну, трохі Яўген эфектна сыграў і эфектыўна, што, уласна, мы ад яго ўжо і прызвычаіліся. Ўсё ж такі, ёсць такая добрая традыцыя, дарэчы, в тэлеграм-канале Кромкачоў, дарэчы, падпісвайцеся, хто яшчэ не.
Там шмат класнага. Да. Мгм. По завершэнні сезона вызначаць лепшых на кожнай з пазіцый. І вось Гардзейчык двойчы запар заўзятарамі Крумкачоў прызнаны лепшым абаронцам. Сапраўды вельмі надзейна гуляе Яўзер. Дарэчы, футболам ён пачаў займацца даволі позна. І я чуў яго інтэрв'ю, дзе ён казаў, што нават крышку наракаў так на сябе, што Антанович біў, перадаваў пас, сам нават не зразумеў каму. ну там нікога не было так. Ён наракаў, што ён толькі ў 6 класе, ў 6 класе школы да першай футбольнай секцыі далучыўся. Ну, Ось. малайчына, лепш позна, чым ніколі, Ну, правда? але ўсё ж такі найлепшы ўзрост гэта трошку раней. І, дарэчы, хто жадае сваіх дзетак аддаць у футбол, футбольная школа, то якраз тут на гэтай пляцоўцы базуецца і футбольная школа Груганы, дзе ў тым ліку сярод трэнераў якраз і трэнеры і гульцы каманды Крумкачы. Так што звярніце на гэта ўвагу. Калі б зараз хто-небудзь з нашых там быў бы блізка, быў бы цікавы момант, но не. Да, далучайцеся да груганоў са сваімі дзеткамі. Думаю, што там навучаць добра. Так. Так, Януш сёння выглядае даволі нядрэнна. Да, малайчына, нават пасы добра дае. Ну, а іншага мы і не чакаем Так, ад безумоўна. капітана каманды, ад вопытнага гульца, які, дарэчы, доўгі час гуляў за Ашмяны, за футбольную каманду, і быў капітанам, калі не памыляюся, і там. Пагуляў у першай лізе з камандай Ашмяны, якраз у гэтую першую лігу і выйшаў з другой. Так, Цвяткоў з мячом, новичок нашай каманды. Євген Гардзейчык, Ебука Неджи. Наша команда любіць кантраляваць мяч, любіць трымаць матч пад сваім кантролем. Алексей Баранов перадае на Даўбішчука, Даўбішчук на Антановича. так само новенький, так? Новенькі, але я б сказаў, што даволі вопытны. У Ай-яй-яй-яй. мінулым годзе ён 22 матчы правёў у Выцягнуўся. першай лізе за каманду Мінск-2 і ў тым ліку выклікаўся у склад юнацкай каманды зборнай Беларусі да 19 гадоў. Яму зараз, здаецца, якраз 19 і ёсць. Опытны. Ну, іх бачна, яны з гэтага боку разам з Антановичем. Дастаткова іх добрая звязка, так. Бачна, што яны опытныя. Ну так. І бачна, што ён любіць, што якраз Даўбішчук любіць падключацца ў атаку. Так. Не гледзячы на тое, што ён якраз адзін з цэнтральных абаронцаў. Ну, Неджи, безумоўна, не прайсці. Так, недзе... Суддзя не заўважыў, напэўна, так. Не тое, што не заўважыў, гэта моманты гульнявыя. Гэта напрыклад, у італьянскім футболе такое таксама не свісцяць. Не ведаю, якім свісцяць. Просто кантактная гульня. Здаецца, гульня рукой ці не было. Ну так, мы, на жаль, не заўважылі. Віталь Загмантович далёка рукой на Алексея Дакладна, Баранова. дарэчы, перадаў. Ох, зноў-то. Дабяжы. О, дабяжаў. Алексей Баранов ужо тут. Антанович у штрафной. Антанович перадаў. Перадача на Старыкова. Старыкова у гэтым Старыков. матчы. Бачыў, дзе брама знаходзіцца? Ну, бачыў. Ну, гэта Старыкаў. Ён любіць біць якраз далёк і часта забівае. Таму у яго ёсць такі карт-бланш. Блізка ён падбег. Вось колькі ўжо прайшло
А, уже вот 42-я хвилина матча. Так, все еще 1-0. Все еще 1-0 і все ще не було ніводного небезпечного моменту Цікаво, як ти думаєш, ці будуть додавати які-небудь хвилини? каля нашої брамки. Ну, звичайно, в товариських матчах зовсім не додають нічого, навіть у кінці матча. Тому я думаю, суддя таке просто саме буде. свісне у кінці цього тайму. Ну, Стариков нарешті вельми добре згуляв 21 номер подорожника. А ён, здається, не перший раз уже там допомагає своїй команді. Ну, не дивно. Команда гуляє від оборони, тому у оборонців більше шансів себе проявити. Так, Антонович знову буде подавати. Він у нас усі стандарти, які йдуть з правого фланга, виконує. Шкода, бо занадто низьковатий навес. Так. Ну так, не самый удалый навес. На ближнюю штангу перехопили. Выкидываем Враження, за що бідний боковой. Зигмантович так само мерзне, як і ми. Так. Знову почався сніг з дощом. Так, ну нічого страшного, вже може піднятися, правда? Чого валяться там довго? Тим більше, що холодно на землі. Так. Ну що, опошню хвилину. Опушной середины, где снег. Офсайд зауважає суддя. Суддя не бачить. Ну, основний суддя просто не звернув на Так. эту завагу Лайцмана про офсайд. По щирості, я так само там не бачу офсайда, ну, все ж таки боковий суддя більше уваги надає этому компоненту гульні. Я мог щось і не зауважити. Ну нічто все одно зусім ось цей розмах гульні з боку Крумкачов пакуль не потух. Правда, ось це пламя. Яны носяцца і далі ўжо Ну, конец конечно, першого. засумовали по гульні, тому що минулые выходные Так. матч не отбылся, был отменены. Тому- Захотелось їм побігати. Так. Все ж таки раз на тиждень, такий тижневий у нас режим футбольный, только на выходных можем гулять. Ну нічого. О, Довбіщук. Де ми бачимо Довбіщука? А матч то на лінії штрафної. Ще 4 хвилини до завершення першого тайма. Цікаво потім бачити статистику, кілька разів ми вже били у браму з Ну, я- подорожника, так? Я думаю, що такої статистики не ведеться. Ми Этого- будемо вести зараз з наступного. Да. Да. Хіба що переглядіти нашу трансляцію і бачити всі удари. До речі, коли отримається все буде добре з трансляції нашої, то в кінці матча ви можете ці навіть посередині, да, коли буде у нас перепинок, будуть показувати, може, ліпші моменти, коли отримається. Да? Так. Ось коли скончиться перший тайм, не переключайтеся, заставайтеся на нашому каналі. І сподіваюся, у нас отримається зробити таку нарезочку хайлайтів самих яскравих моментів першого тайму. Правда, це ми ще таким тестовим режимі робимо. Тому підтримайте нас. Так. Що, трошки перебралися сюди в гэты бок, но от мяч вылетел зусім далеко. Що пишуть наші коментатори? Ми Так, зараз ось поглянемо. якраз зайду в чатик. Підтримуйте нас добрими словами. Ми Так. тут зусім не змерзли. Нам було тепленько від ваших коментарів. Так. Ну і під'їжджайте, хто недалеко живе. Так, думаю, що на один повинно тайм вам хапить. Вот. Коли на два не хапило, то на один хотя бы можно подъехать.
хтось піше в коментарях, що сподарожник виглядає лепше в цьому матчі. Куди ви глядите? Господарство, ми так само тут знаходимося. Ну не ведаю, може гэта па нейкіх крытэрыях і лепш там. А може гэта просто заўзятары спадарожніка пішуць? Магчыма. Рады вітаць таксама і Так, заўзятара безумоўна. спадарожніка на нашай трансляцыі. Антанович понесся хутенько. Шукае, кому даць пас. Антонович Да, прыемнае падбор ўражанне асабліва. пакідае ў гэтым матчы. Гоцман. Ладуцька адпрацоўвае в абароне. Ну вось паглядзім, Ну, што, Неджі? што нам Неджі пакажа. Даўбішчук на Цветкова, Цветков на Ладуцьку. Загмантович атрымлівае мяч. Кантралюем мяч. Цветков, дарэчы, таксама вельмі добрае ўражанне ў гэтым матчы пакідае. А вось і 21 номер. Антонович на Давидовича. І Стариков. Так, навес. Антонович навешвае. А вот калі буквально трошечки, правда, паўметры, Так. можа быць бы што-небудзь атрымалася з гэтага. Слушайте, я не ведаю, Катя, я бы сёння дала бы Антоновичу куліч, да? Мы, дарэчы, не сказали про куліч. Так. Не сказали про куліч. Што у нас там з кулічом? У нас сёння лепшаму гульцу будзе ў падарунак куліч. Яго выберуць пасля матча, зразумела, лепшага гульца. Пакуль што я ставлю, што куліч будзе есці Антонович. Так, Антонович, Гардзейчык яшчэ Так, варыянт. Гардзейчык. Забіты гол і даволі эфектыўная гульня в абароне. Так, Загамантович крычыць гарамчэй за ўсіх, а таксама яму трэба камарачак даць куліча. Ну, Загмантович добра гуляе, але пакуль што не мае яму як сябе праявіць. Вот. Заставайцеся на канале, Так, у нас глядзіце перапынак. наш хайлайт, спадзяюся, ён будзе, і пакідайце ў чатах свае пытанні. У другім тайме абавязкова на іх адкажам. Так, хутка да вас вернемся. Да пабачэння.
побач з штрафной пляцоўкай. Калі б метр наперад, то было б пенальці, але штрафны удар. Навес найлепшы. Ну, яка... Ох, Ох ты, эфектны. да, Антонович сёння просто удары. Так. Ён малайчына. Дарэчы, ну так. Калі навес з таго боку, неяк адразу. Спакайней. Так. Ох, Зыкмантович! Неджи, гэта якраз новичкі нашай каманды на гэты сезон. Неджи трохі пагуляў у першай лізе. Заслонімі за Оршу ў мінулым годзе. Гуляць шырока, пераводзім на левы фланг. Так. І зноў Антонович на Далідовіча, Алексей Баранаў. І не спяшаецца. Опа, передача была на Зыкмантовича. Так, в обороне застались только самые низенькие наши гульцы. Опа! Ой, Было... Так, Стариков. Ну, мяч, я ж кажу, амаль што весь час з таго месца, якога нам трэба. Весь час з таго месца, якога нам трэба на тым полі. Так, Так. Ладуцька. Капитан с мячом, удар. Опа! Неприемный Ну, ворик. хлопцы з падарожніка таксама дастаткова хутка вяртаюцца. Хаця яны ў тэорыі асабліва і не ідуць нікуды на гэты бок. Таму увесь час там тусуюць. Опа! Было... Цор БДУ, калі не помыляюсь. Так, навес. Навес. І зноў Опа! Біў небяспечна. галавой. Разыграцца. Ну, удараў по брамцы сапраўды немного, але трэба сказаць, што і смалявіцкая каманда таксама даволі шчыльна абараняецца. Так што звярніце на гэта ўвагу. Калі б зараз хто-небудзь з нашых там быў бы блізка, быў бы цікавы момант. Но... Алексей Баранов перадае на Довбішчука, Довбішчук на Антоновича. Таксама новенькі, так? Новенькі, але я б сказаў, што даволі вопытны у тым Ай-яй-яй-яй. у першай лізе за каманду Мінск-2 і ў тым ліку выклікаўся у склад Ох. Просто контактная гульня. Здаецца, гульня рукой ці не было. Ну так, мы... Ох, зноў-то. Добяжы. О, добежал. Алексей Баранов ўжо тут. Антонович у штрафной. Антонович передал. Перадача на Старыкова. Старыкова у гэтым Старыков. матчы канцы гэтага тайма. Ну, Старыков нарэшце вельмі добра згуляў 21 нумар спадарожнік. Будзе добра з трансляцыі нашай, то ў канцы матча вы можете ці нават пасярэдзіне, да, калі будзе у нас перапынак, будуць паказваць можа лепшыя моманты, калі атрымаюць. Безумоўна. Спадарожніка на нашай трансляцыі. Антонович панёсся хутенька. Шукае каму даць пас.
Давай, Серый, пошли, чуть погрейся. Пацанам. Помогите.
Распачаўся другі тайм. Шмат замен было у складзе нашай каманды. Бачым, Вялічка по 97 нумарам выйшаў і будзе гуляць справа. Хутчэй за ўсё ён заменіць Гоцмана. Так, і Брамар у нас змяніўся. Так, брамнік Кудзін. Мінулы сезон ён гуляў за Асіповіча і быў, здаецца, там нават капітанам. Зараз на праглядзе ў нашай камандзе. Так, Евген Гардзейчык застаўся на полі. Дабішчук таксама. А вось за место Букі Неджы выйшаў Мікіта Кухцік. Вырашылі даць яму таксама пагуляць трошкі. Так. Ну, ён добры сезон праводзіў мінулае. І, ў прынцыпе, заслужыў месца як мінімум в ротацыі. Так, хто гуляе ў нападзенні, я пакуль не магу разабрацца. Ну, зараз па ходу гульні паспрабуем даведацца. Так. Ну, зразумела, што матч таварыскі, шмат гульцоў яшчэ мы праглядаем. Спрабуем вызначыць, каго ўзяць у асноўны склад на сезон, каго не. Ну так, матчы для гэтага такі таварыскі і існуюць, так? Так. Паглядзець менавіта на тое, на што яны здольныя. Так, а вось пад 83-м нумарам Касукіна Міката, наш паўабаронца, які далучыўся да Крумкачоў у 2024 годзе, вельмі добры правёў сезон 2024, стаў лепшым бамбардзірам каманды, забіў 13 галоў. Але ў мінулы сезон ён правёў не так эфектыўна і рэдка з'яўляўся на полі нават. Ну, на жаль, ва ўсіх бывае чорная паласа. Так, будзем спадзявацца, што гэты сезон ён правядзе хутчэй. О, добра. Апрацоўвае мяч Вялічка. Здаецца, з моладзевай школы футбольнай каманды Батэйон. Далучыўся да нашай каманды. Заўзятары зноў падтрымліваюць. Час перамагаць, крычаць з трыбун. І трэба забіваць, так. Так, забіваць, безумоўна, трэба, і пажадана не адзін. Так, чым больш, тым лепш, таму што, як нам сказаў перапынку галоўны трэнер Крумкачоў, што ён незадаволены гульнёй, ну, як заўсёды. Ну і, праўда, дадаў, што гэта звычайная з'ява для яго. Ну, праўда, футбалістам ёсць куды расці, і трэба ставіць высокія мэты. Пад 10-м нумарам я бачу, будзе гуляць Марозік, нападнік нашай каманды. Замест Антановича. 10-й яго таксама, так. Мусіць маечку ён атрымаў ад Антановича, але будзе гуляць не на яго пазіцыі. Не, ну мы спадзяёмся, не яго дакладна маечку. Не ведаю. Так гэта ўжо застанецца сакрэтам. Канфідэнцыйная інфармацыя. Так, нешта, мне падаецца, ім проста падабаецца з той часткі поля знаходзіцца, таму яны зараз чамусьці таксама там. А нашы павінны пераходзіць у іншы бок. Ну ладно, паглядзім, што зараз будзе. Для нас не вельмі зручна назіраць футбол, які адбываецца далёка ад нас. Зараз правы фланг. Але як там у Крумкачоў кажуць, ляціць высока, глядзець далёка, да? Так. Гэта мы таксама сёння будзем так глядзець далёка. Так, спрабаваць убачыць, што ж адбываецца там на дальнім фланзе. Ну, зараз будзе стандарт у выкананні Смалевіч. Гардзейчык добра гуляе галавой. Марозік змагаецца. От, шкада. Бачым, Арсень Старыкаў застаўся ў складзе каманды і ў гэтым тайме. Адзін з немногіх
хто будзе працягваць гульню. Так, нумар 21 спадарожніка ўсё яшчэ з намі. Нават на гэты тайм. Ну, напэўна, у спадарожніка не такая даўгая лаўка запасных. Угу. І все ж таки ёсць уражанне, што яны нас увесь час расстрэльваюць. Трохі мячом расстрэльваюць. Ну, так, Наш бок. ляціць у наш бок мяч. Можа, не думаць, што мы кепска тут каментуем, но мы стараемся насамрэч. Нікога не крыўдзіць. Так. Мікіта Кухтік з мячом. 96 нумар, калі не памыляюся, гэта Міраслав Тамкович. І Ладуцька таксама застаўся на другі тайм. Кудзін на Гардзейчыка. Гардзейчык на Кухціка, Кухцік на Вялічку. Вялічка добра апрацоўвае мяч. Увогуле прыемнае ўражанне ён пакінуў сваім першым таварыскім матчы за супраць Ураджайнай. Так, пакуль што мы зараз ідзем у контратаку. І даволі перспектыўная контратака. Ну, па крайней мере, Толькі што была. яе пачатак. Да, Добра, што мы ўмеем трымаць мяч, Так. камбінаваць. Вось Куды мы даем зараз пас? Мы не зусім разумеем. Я Так. спадзяваўся, што менавіта там будзе Вялічка, а Вялічка змясціўся бліжэй да цэнтра. Угу. Спрабуем прэсінгаваць. Для смалявіцкай каманды гэта ўжо чацвёрты таварыскі матч у гэтым міжсезонні. Ну, нас значна больш, конечно. Для нас таксама незначна больш. Калі б мы згулялі на мінулым тыдні са Спартаком, то было б. А так для нас гэта пяты матч, а для смалявіцкай каманды чацвёрты. Да, значна тут слова не падыходзіць. Так. Спадарожнік перамог у сакавіку футбольны клуб «Ракета» 2-0. Потым прайграў Мінскаму «Мору» 1-2. Это новая каманда, якая будзе гуляць у адным дывізіёне з намі. Ну і даволі цікавая, відаць, даволі моцная. Яна учора перамагла з лікам 5-0 з Дзюшар Дынама. Таксама у таварыскай гульні. Ну і ў трэцім сваім таварыскім матчы спадарожнік перамог футбольны клуб «Вілія». Відаць, з Вілейкі. З лікам 8-2. Так, быў добры пас Ладуцькі, але ж далей не пайшло. Трохі паляжаў нумар 8 Старыкаў, да? Так, завалілі Старыкава. Не хапае яму такой масіўнасці. Да, да рэчы, вось у Крумкачоў вельмі шмат такіх дастаткова мелкіх, напэўна, можна, да, назваць футбалістаў. Ну, але яны моцныя ў іншым, больш Так. спрытныя, больш хуткія. Ну так, это ёсць. Вось якраз на Вялічка можна звярнуць увагу. Мгм. Добра адпрацоўвае на сваім флангу. Таксама, напэўна, хоча куліч. Так. Хто ж не хоча? На Вялікдзень атрымаць Так. такі падарунак. Яшчэ будзе час схадзіць у царкву, ахрысціць. Угу. Ну, гэта для тых, хто яшчэ не адсвяткаваў, так? Ну, я Да. думаю, яшчэ велікодная служба будзе начная, вось пасля гэтага ўжо можна святкаваць, пакуль яшчэ ранавата. Але свяціць можна. Спадарожнік Абрамнік таксама змяніўся. Дарэчы. Нешта потым падыходзілі пасля матча, я глядзела, гульцы спадарожніка да суддзі, выказвалі яму усе свае спадзяванні. Назовем гэта так. Ну, я б не сказаў, што тут могуць быць нейкія спрэчкі.
я не бачу асаблівых судзейскіх памылак. Да і гульня ў цэлым такая неканфліктная, спакойная. Усё ж таки не на корову гуляем. Адзіная інтрыга, хто атрымае куліч. Только хотел сказать, да, кулич не корова. О, Ладучка принял. Так. Ладучка мінулы сезон гуляў у абароне, але у Крумкачова, але бачна, што зараз яго наігрываюць у цэнтр у апорнай зоне па абароны. Ну так. Ну, ён нядрэнна спраўляецца са сваёй Ну, яго тут невялікі радуюць дзенню. задачай. Да, і задач Вялікі невялікі. невялікі, але звычайна менавіта такія апорныя паўабаронцы робяць найбольш вялікі аб'ём працы. Так, о, Вялічка понесся. О, Малайчына вытрымаў мяч. Па самай лініі Да, правёўшы яго. зусім. По кромке. Недрэнна. Мгм. Так, так само. Ну, вот пазіцыя правага абаронцы, правага латараля у нас канкурэнтная. В прынцыпе, у Вялічкі ёсць усе шансы стаць і асноўным гульцом на гэтай пазіцыі. Калі, канешне, ён далучыцца да нашай каманды, бо яшчэ афіцыйна не абвесцілі, што ён падпісаў кантракт з камандай. Пакуль яго разглядаюць, так? Пакуль так, ён на праглядзе. З тых, хто далучыўся да каманды, абвесцілі толькі пра далучэнне Эбукі Неджы. Так, паглядзім атаку. Старыкаў добры удар, але дакладна ў рукі брамніка. Да. Таксама да Дакладна, нашай каманды справіўся. далучыліся Уладзіслаў Добішчук ужо афіцыйна, Якого ми бачимо, да. Антанович. Вось гэта і Канстантин Цвяткоў. 4 новых гульца ў нашым складзе на гэты сезон. Ну, Антанович адносна новы, таму што яго проста забіралі ў салдаты на годзік. Цяпер Так, трохі там пагуляўся футбол. Не ведаюць, Ці далі яму там ці далі магчымасць? яму там пагуляць. Так. Але спадзяюся, што фізічную форму не згубіў. Не, ну физичную форму не повинен был все ж таки так. Ну не будем расстраиваться, мяч зараз до вас вернется. Так, в офсайд залез Величко. Опа, 15 номер. Кухтик. Ну, он довольно недренно контролює мяч. Снова Величко. На Гордейчика. Гордейчик дали на Ладуцьку. Ладуцька на Старикова. Стариков на Тамковича. Мирослав добрый, да, пас. Морозика, Вот таки трошки Морозик. Так, Морозик нечто сегодня морозит. С подорожника. Так, да, мы его уже зауважили. Так, Мирослав Тамкович буде подавать. Альбу разыгрывать. Арсений Стариков. Ці атрымаецца хто-нибудь у команды со Смолявич? Ну не ведаю, як по мне, яны весь час недзе вось тут і валяцца. У прамым і пераносным сэнсе недзе. Оп. Ну, але тым не Так, менш, Величко. просіцца толькі в один мяч. Малайчына. Малайчына. Закрыў сабой, трохі пастрадаў, но дапамог камандзе. Так, зараз нешта там зусім яму, напэўна, балюча дала па назе. Так было ўражанне, да, што па назе. Неўдала прызямліўся, ну нічога, будзе гуляць. Конечно. Куды ён дзенецца ж? Так, кутавы. І зноў Вот, Величко. Малайчына адбіў. Наміката. Мирослав. Шкада, далёка неяк не адбілі. Там было некае парушэнне правілаў. Будем прабіваць мы. Нагадываем, что наш матч можно глядеть на YouTube-канале, комментовать Так, и донатить. так, не забывайте. Пишите в чат. Да, что-нибудь.
До речі, шмат компліментів було в першому таймі непосередньо до нашої коментаторки Карини. Дякую велике. У велике, нас, так. бачите, які приємні коментатори. Вирішили все ж таки підтримати дівчину, яка старається тут не добити Кончаткова. Так, дякую. Ну, як підтримують Януша завзятори. Ну, капітан, який проводить уже, напевно, 4-й сезон. Це буде для Януша. Якості, да? Конкачов. Так, Величко. Коски. Не поспеває. поспів, да. Ну, ось я кажу, у гэтым месцы у спадарожніка нейкія правалы. Роўна пасярод поля. Ну, цяжка, калі пад прэсінгам Да, кантраляваць мяч, гэта не прэсуюць так проста. крумкачы, што першы тайм, што і зараз таксама прэсуюць. Не ведаю, ці адчувальна гэта на відэа, але тут, калі стаіш, разумееш, што яны проста давяць іх. О, нарэшце нам сказалі, што гук стаў лепшым. Цудоўна, дзякуй, мы не той, каб моцна стараліся, но нашы тэхнічныя Так, супрацоўнікі так. пастараліся для нас. так. Медыа-каманда зрабіла ўсё. Мгм. Пастараліся зараз прабіць, конечно, спадарожнікі, але. Добра, што хаця бы дажджу няма ўжо і снегу. Так. Ад гэта, конечно, лепш не становіцца, но Так, вецер троху непрыемны, да. трохі халодны, але нічога. Футбалістам, я думаю, ён моцна не замінае ўсё ж такі. Яны ўвесь час у руху. Мгм. Можна нават несці венікі для футболістаў. Я так думаю, асабліва для крумкашоў. Так, контратака спадарожніка пайшла, но малайчына. Ну, розніца ўсё ж Далёка такі не. в адзін мяч. Таму тут не трэба расслабляцца. Не, безумоўна, расслабляцца нават калі бы 8-1 быў ці 8-0 не трэба ніколі, трэба ж давесці матч до канца. Но, напэўна, спадарожнік так ці інакш, можа, сабе там у распранальні трохі пагутарылі, што ім трэба неяк сабрацца ў кучку. Таму што першы тайм яны зусім. Ну, другі Ім тайм было яны цяжка. гуляюць лепей. Так, Больш гэта бачна. кантралююць мяч Мгм. і спрабуюць атакаваць. Ну і ў нас, здаецца, на першы тайм склад каманды быў набліжаны да аптымальнага. Так, тут бачна, што, напэўна, яны яшчэ не моцна спрацаваліся паміж сабой. Так, тут ужо гуляюць тыя гульцы, якія на праглядзе ў нашай камандзе. Узаемаразуменне не заўсёды хапае. Так. Пакуль што ў нас тут трохі цішыня, нагадаем вам пра сустрэчу з заўзятарамі, якая адбудзецца 18 красавіка ў наступную суботу. Не забудзьцеся, што трэба загадзя запісацца, бо хоць там можна прыйсці бясплатна, дзякуй Богу, але ж без запісу можа не пусціць. І, дарэчы, там будзе квіз камандны, і у кожную каманду заўзятараў далучыцца як мінімум адзін гулец крумкачоў. Таму гэта такая яшчэ О, прыемна, так. добра пазнаёміцца з футбольнай камандай. Асабліва, калі нейкі фанат кагосьці. Опа! 4-й нумар. Відаць, брамнік перашкодзіў яму патрапіць. Ну, на жаль, я не могу сказаць, бачила, да, хто ну гуляе так па было 4-м близенько. нумарам. Але выхад быў сам-насам з брамнікам. Крышку не хапіла. Мгм. Будзе кутавы удар. Там Ну. Повіч ідзе падаваць. Так, прыняў галавой, но не зусім атрымалася.
Так, пошли контратаку. Так, дрена працює, так? Ну і знову нешта у них там все сорвалось. Так, за боковой выкидывает сподорожник. У нас что, Замена Мгм. у смолевицкой команды. Мат замену, все ж таки усім дадуть погулять. А чуть себе, что такое гульня товариська. Напевно, все ж таки тяжко гуляти, да, коли ти на просмотрі і за тобою сочі уважліво, да, коли ти, наприклад, нешта не атрымоўваецца, гэта ўжо адчувальна, псіхалагічна. Так, лишний раз спробуешь не ризиковать, Так, не помылиться. нешта хлопцы паперакідвалі трошки зверху мяч, лятаў по воздуху. Так, пошли наши в атаку, полетели. Наперед, конечно, было бы добре, но там нікого нема. Так, губляем мяч. Безумоўна, калі ты сам не гуляеш у футбол, табе падаецца, што ну няўжо немагчыма было падаць неяк гэта больш канкрэтна кудысьці. Але ж там усё залежыць, напэўна, ад таго, як трохі там нага павернецца, праўда? Буцы гэтыя лягуць От як. натиску супернику яшчэ. Так. Бо, звычайно, все свободные зоны перекрываюць. Нават команды ўзроўню смалявіцкага спадарожніка. Мгм. Ну і все ж таки у мінулым сезоне, каб трапіць якраз у плей-офф другой лігі, трэба было не дрэнна сезон правесці, а смалявіцкая команда здолела гэта зрабіць. Малайцы. Так, ну, причем с нуля, зразумела, формовалась команда, возникала. Таму не дзіўна, што ў гэтым сезоне яна ўжо выглядае больш такой збалансаванай. Ужо ліку 8-1, як у мінулым годзе. Мгм. Напэўна, не будзе. Так, у сустрэчы гэтых команд уже не будзе дакладна. Не, ну мы, конечно, спадзяемся до Ну, апошняга, так. но так, яны хутка стануць такімі сур'ёзнымі канкурэнтамі. Так, Яшчэ так. трошки разыграюцца. Ну, да рэчы, у таварыскіх матчах гэтага сезона крумкачы яшчэ ніводнага разу не страчвалі перамогу. Заўжды перамагалі. Ну, так это ж крумкаши. Так, нагадаю, мы выиграли команду Арсенал 2 с ликом 2-0, Осиповичи 2-1, Ислыч 2 с ликом 1-0 и Урожайную 8-2 за 3 таймы. Пока что перемагаем и у пятой товариски нашей сустрэчи. И, в принципе, контролюем эту гульню. Да, пакуль усё яшчэ кантралюем. Так, Морозик. Морозик. Не дают развернуться. Ну так. Нешта пакуль не можа сябе праявіць там. Намеката. О, наміката добра вытрымаў мячик. И Кухтик с мячом. Ну, яго такая дастаткова мяккая гульня, да, у намікаты. Ён такі нават. Так, Пасы ён такі даволі делікатны. дрэнна бачыць поле. Мгм. Ну, і ён карысны менавіта ў цэнтры поля, мне здаецца. Хоць часам яго і адпраўлялі на фланг, там, левым вінгерам. Мгм. Ну, пабачым, як правядзе ён гэты сезон. Ну, бачна, што вельмі блізка да лініі атакі. Гуляе. Так, Прэсінг у выкананні крумкачоў. не даў асабліва велічка прасунуцца. Так, нават выйсці са сваёй трэці не даем. Гуляем актыўна. Хутка, спрытна. Мне падабаецца яго прычоска. Так, прычоска таксама не дрэнная. Цікава за ім назіраць. Оп,
От добре приймає. Да, прическа своєю. Якраз про її зараз і розмовляли. Гол! Гол! Морозик! Молодчина. Морозик молодчина. Добре Морозив, розібрався. морозив і врешті-решт дав нам гол. Так. Ні, ну, зрозуміло, це жарточки. Можемо трохи з його посміятися, раз він гол забив. Так, молодчина. Розібрався. Не так шмат він забивав в минулому сезоні, як хотілося, але був, по сутності, основним гульцом лінії атаки. У нашому складі заміни. Так, нам, на жаль, сьогодні не бачно, хто там виходить. Морозика одразу прибирають. Довбіщука прибирають. Хтось інший буде гуляти в обороні на його позиції. Морозика так само одразу замінили. Отгуляв він тільки хвилин 25 в цьому матчі і вирішили його поберегти. Угу. Нечто тренер йому розказав пару слов. Нам отсюль, на жаль, не чувати. Двадцять перший номер. Знову там. А ось, до речі, я знайшов склад команди на другий тайм. Так. Вот. Наприклад, на лівому флангі, я так розумію, по 29-м номером гуляє Ариб Гаджиєв. Він вийшов у перепинку. Тамковича ми узгадували, Вялічку так само. Ось. І зараз замість Януша Ладуцьки на полі вийшов Олексій Баранов. Але мені подається, що його вже поспіли замінити після цього. Тут зараз усе буде так хутко мінятися, Так, що, так. вибачайте, ми не будемо поспівати сочити. Так, товариська Зовсім. гульня, тому футболісти можуть заходити, потім вертатися назад, як це ось було з Барановим, тому що Баранова замінили після перепинку. Замість Арсіна Старикова на полі вийшов Владислав Головаченко. Так, пытаются зараз контратаку з подорожник пойти, але наші стоять занадто щільно. Так. Нема куди їм там рухатися. Номер 21 бігає туди-сюди, А туди-сюди, молодчина. Сюди поспіває. 21 так. На жаль, ми не ведаємо, як його зовуть. Гэтага безіменного героя. Герой. Сергійович. Так. Може Так, нам, до навіть- речі, хто-небудь, так, коли глядять нас со сподорожником, завзятори можуть нам написати, що ж це у нас за герой такий сьогоднішнього так. матчу. Подказуйте в чаті. Ми його обов'язково огучимо. А ось бачимо, під другим номером у нашій команді з'явився Воронкович. Він якраз зараз на позиції страйкера, такого центрального нападника. Побачимо, в якій він сьогодні формі. Це він з подорожнику забивав, напевно. Махчима, я зараз вже і не згадаю, хто забивав в минулому році. Махчима забивав. У нас в минулому сезоні було два гульця з крумкачиним прозвищем. Це якраз Воронкович, який залишився, і Так. Воронович, який вже зійшов і гуляє за Ніву з першої ліги. Але хто забивав, я не згадаю. Воронкович, так. О! Як ефектно Кудін парирує цей удар. Небезпека була для нашої брамки. Йому, до речі, значно тяжче, ніж Зигматовичу, тому що шмат знаходяться, да, там менавіта гульці з подорожника на той частці поля. Так, я навіть не пригадаю. Ці були такі моменти, де Зигмантович би по-справному уступав би у гульню. Сейву від його я не згадаю. Так само. Викидуємо за боковой. Так, нагадуємо, коли що у нас 2-0. Крумкачі ведуть гульню.
21 номер тут як тут. Так. Калі б Куліч раздавала ще й смолявіцька команда, то у яго був би шанец на гэты самы Куліч. Так. Номер 3 дастаткова высокі Смалявіч. Хлопец. Цяжка яму, напэўна, разварочвацца бачна. Заўзятары зноў крычаць. Так, Падтрымліваць каманду. команда. Так, пакуль перапынак, я тут праглядзеў паўтор другога галевого момента. Гол забіў Марозік, сапраўды, а галевы пас, такі эфектная скидку, зрабіў якраз Алексей Баранов. Малайчына. Заўсёды нам цяжка каментаваць, калі гульня ідзе з таго боку, нават з таго вугла, назовем гэта так, да, таму што мы знаходзімся да яго сама далёка. Так, буду спрабаваць зараз. Ну, вялічка тут як тут. Ну, пакуль адбіваемся. Да, яму, дарэчы, атрымаецца яго няблага адбівацца. Уже каторы раз, да, пакуль ён выйшаў. Так, так. Не шкада яму свайго тулава і кідаецца пад мяч спакойна. Так, так, ну... Так, нешта суддзя там. Спадарожнік будзе прабіваць. Будзе штрафны удар. Зноў небяспека. Так, Навес. навес. І што ў нас? 21 нумар. Трошкі праслізнуў, правда, мяч у яго па галаве. Так, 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 не хапіла яму роста. Ці валасоў. Кухтик з мячом. Так. Воронкович. Ну, Вялічка. куды бы, прабачце, малайчына, Вялічка справіўся. Вялічка зарыентаваўся, так. Да. Косакі. Деликата. Вялічка. Запускае новичка команды. Я не могу зарыентавацца, хто гуляе под 5 номером. Навес. Кутовый удар. Будем подавать. И все наши рослые оборонцы, Евген Гордейчик, Никита Кухтик идут в штрафную. А Рыбхаджиев и Величко застаются в центре поля. Страховать на выпадок контратак. Так, чекаем. Не захотел рабіць навес, да? Ну, такі розыгрыш. О, дубль от Евгена. Малайчынка. 3-0. Слухай, ну серьезно, пойдем на 8. Да, налічу. Ну, на 8, магчыма, не пойдзем, але... Куды-небудзь бліжэй туды. Так. Але стандарты ад крумкачоў сапраўды радуюць. Шкада, безумоўна, спадарожніка, таму што яны пакуль і так не маглі трохі сабрацца, но зараз ім будзе значна цяжэй. Хаця бывае такое, што выйграюць і калі нават 3-0 было, правда? Так, гісторыі футбола. Але не трэба забываць, што гэта гульня таварыская, тут іншыя мэты ўсё-такі. І думаю, спадарожнік таксама гэта разумее. Але забіць, конечно, хочется. Ну, ці дазволяць, конечно, наши, што ім там хочется. Так. Это мы слухаем заўзятараў, якія вельмі радуюцца. Так. И бачим, что у нас рыхтуется еще одна замена. Еще два гульца чекают своей чарги. Ну, але чисто глядячи на склад команды, можно сказать, что в основном мы вызначились с теми гульцами, которые будут
гуляць за нашу каманду ў наступным сезоне. Новічкоў ўжо не так шмат. Мгм. Ну что? Опа, 21-й, ну вы Ну, поглядите на яго. Так. Калі б Нешта забіў, ён там трохі вялічку пашкаматаў. Вялічка, конечно, супраць яго глядзіцца зусім маленькім. Мне падаецца, суддзя насамрэч, напэўна, моцна не звяртае увагу на такія усялякія маленькія, так? так, канешне, трэба гульцам гуляць футбол, все ж таки, Мгм. даваць. Гэта не балет, тут можна і паштурхацца, Так. так, і суддзя правильно робіць, што дазваляе. Таму што Такую калі б контактную спыняў барацьбу. кожныя 3 хвіліны, Так, гэта б ужо была не гульня. Варанковіч Варанковіч, конечно, пабег, але не занадта змог шмат, прайсці да, было супернікаў. абаронцу. Ну, вось все ж таки Яўген Гардзейчык мусіць галоўны прэтэндэнт зараз на атрыманне ключа. Ну, Все ж таки так. 2 гала і сапраўды надзейная гульня в абароне. Ну, можа, няхай яны падзеляцца з Антановічем. Я І думаю, яшчэ яны маленечкі падзеляць- кавалачак 21-му нумару. я думаю, яны падзеляцца з усёй камандай. Напэўна, можа, нам перападзе трохі. Будзе спадзявацца. І забудуць пра каментатараў, якія стаялі і мерзлі тут весь матч. Но стараліся каментаваць для вас. Так, будзе штрафны удар. Ух, небяспечны прастрэл. Ад каго Мгм. сышло? Мяч застанецца у нас. Можа, пакуль паглядзім, што там нам пішуць. Так, зойдзем абавязкова ў чат. Мгм. Не забывайце, сябры, пра чат. Пішыце, калі ласка, як вашы ўражанні ад Так. гульні. Так, і каго б вы назвалі лепшым гульцом гэтай сустрэчы, таксама пішыце пра гэта. Да, бачыце, у нас сёння куліч. Галоўная тэма футбольнага матча. Ну так. Ужо ўсе ў прадчуванні Вялікадня. Так, пайшлі нашы, паляцелі хлопцы. О, Варанковіч. Ах, Ну, не даюць Варанковічу. 21 нумар даеш. Не дае Варанковічу развярнуцца. так, у чаце пішуць, што заўзятарам патрэба ўручыць куліч. Гэта факт. Так, Мы згодны. Давайте будем писать про гэта больше. Может быть, той, хто будзе будаваць куліч, пачуе нас. Сапраўды, я вам скажу так, вытрымаць, калі ты не бегаеш, такое надвор'е дастаткова цяжка. Дзякуй Богу, што футбалісты, скажем так, гульня дастаткова насычаная, што ты глядзіш за ёй вельмі уважліва, і я нават нашы забіваюць прыемна, і нават неяк, можа, трохі цяплей становіцца, але ўсё роўна на вуліцы проста немагчыма. так, Дубак. Сапраўдны дубак. А заўзятары ў такой надвор'е, якія прыйшлі на стадыён, сапраўды заслугоўваюць самых цёплых Смачных слоў кулішэй. і смачных кулічэй. 83 нумар. Гэта якраз наміката. Што ён там паказвае такое цікавае? Можа, Так, там ну- нешта круціць, вярціць? Трэба яго потым Крымчакі даведацца. заўсёды славіліся тым, што умелі прыгожа адзначыць забітыя галы. Ну так. Ну, вось такія, ну, уже далікатнікі, нават не заўважна было, які там бег, хоп, і ўжо забіў. Так? Так, ну, даволі хуткая проста атака была Мгм. з левага фланга. Ну, суть таго, што ён не агрэсіўна гуляе. Хаця, напэўна, можа быць, у Крукачоў няма таго, хто агрэсіўна. Ну, я б сказаў, што ёсць гульцы, якія такія даволі ўчэпістыя, которые могуць жорстка так сустрэць. Той же Алексей Баранаў, Мгм. ну, вось абаронца, Мгм. Дубіщук, Гардзейчык.
А все ж таки лінії атаки такі якості, може бути, і не потрібні. Там потрібні такий сприт, хуткость, дриблінг. Тому не диво, що вони, може, не завжди так добре відпрацьовують в обороні. Мені ж я гляджу, Величку замінили, да? Як я не Так, зауважила видать, замінили, так. Да, Усім що дають ви погуляти, сказали. 14 номер. Зараз на Ну, позиції... як по мені, достатково добре себе проявив. Так. Часу було у його не шмат, Так. но у гульні його було бачно. Будуть. Опа! Неміката. Мирослав выбивая. Так, Воронкович, Брамник. Опа! Да еще и в руки. Будем сподіватися, Арбітр. що ён... Подавал. Але Воронкович, это шанс Так, свой. давай, бей! Да! Давай. Молодчина. Забиває і Молодчина. в этом сезоні. Хто там казав, що ми до 8 не дойдемо? Напевно, все ж таки дойдемо. Ну і ось тут узгадується те, що все ж таки другі, перший тайм у нас завжди такий розгоночний. Як- Мгм. Яку б зустрічу товариську у гэтага міжсезоння ми не згадали. А потім розганяємося. Як сапраўдныя крумкачы. Спочатку трохи поглядзелі, так, і потім опа! І в атаку. Так. Уже можна заблитися у тим ліку, який зараз. Я так само, так і хотіла тебе спитати. Ці не Здається, ведеш лік такої? становиться 5-0. Ух ти. Ну, я думаю, спадарожніку нават не, безумоўна, непрыемна, але мне падаецца заўсёды класна, калі ты можаш пагуляць дастаткова прафесійная каманда, крумкачы дастаткова прафесійная каманда, да? Каб вопыту гэтага набрацца і стаць яшчэ лепш. Зноў нашы паляцелі. Оп, подсечка была. Так, 21 номер. Нешта яму не спадабалася. Так, спрэчка на поле. Таварыскі матч трошки стаў не зусім таварыскі, так, но так. зараз все Спадзяюся, будзе всё. добра. Будзе добре. Дарэчы, з капітанскай павязкай гуляе Мікіта Кухцік. Пасля таго, як кладуць класічную пляцоўку. Ну, звычайно, у нас віце-капітан это Євген Гардейчик, а ось якраз трэці это Мікіта Кухцік. Але хто будзе капітанам на наступны сезон, мы даведаемся 18 красавіка. Таки нагадваю, прыходзьце на В сустрэчу клубе пена. заўзятараў з крумкачамі. Близенько было. Так. О. Ось так. Нешта, но зноў тэхнічныя былі невялічкія праблемы. Так, спадзяюся, з маім гукам усё добра, і мяне добра чуваць. Мирослав Тамкович будзе падаваць кутовы удар. Адбілі гульцы спадарожніка. Мирослава Так. Айкіна. Не, Захоўвае мяч. Не, все на ж жаль, таки не. губляе. А, не, мяч застаецца у нас. Выкидываем на Миката. Кудин. Ну так, гэта была добрая парада. Кудзіну, каб ён не спяшаўся і трохі спыніўся, но ён захацелася яму як мага хутчэй, каб пайшло, напэўна, ўсё ў атаку.
і трошки був такий момент. Так, момент небезпечний. І все, гучить фінальний свисток. Матч скончений. З ліком 5-0 перемогла команда Крумкачі. Дякую велике, що були разом з нами. Так. Гэты матч глядзелі. Спадзяемся, вам спадабалася, як мы гэта зрабілі з Александром. Так. Для нас гэта быў першы вопыт каментавання. Так. Мы стараліся, як маглі. Як і футбалісты нашы таксама пастараліся. Так. І заслугоўваюць апладысментаў ад сваіх заўзятараў. Так, яны якраз такі пайшлі туды, каб іх падтрымалі. Ага. Ось і... Да сустрэчы, я думаю, што, напэўна, можа быць, зараз там яшчэ зноў будзе нарэзка, якая-небудзь лепшых момантаў, калі атрываецца. Так, магчыма, будзе нарэзка лепшых момантаў гэтага матча. Так што заставайцеся яшчэ на нашым канале. Так. Не забывайцеся подписываться на канал, ставить звоночек, Донаціць. донатить. Таксама прыемных вам выходных. Усяго До добрага. сустрэчы.